Оставляем осень от росины. Им жила осень, а ты не бойся, любы сыне. Зимы не бойся, стоят дрыготкие осины, трепещут листьем, справляя осень от росины. И ветер свища попросить осень у небесов себе спогады, листок обросенный с березы до долу падал, и клин журливый журавлины летел вырай, а ты не бойся, любы сыне, любови щирой. Сгуляла осень от росины, чакай морозов, ты уже дорослый, любы сыне, еще не поздно выправить помылки, и ты не бойся, просить у осени даруе, знай доли просять. У чалавечым грэшным лёсе заўжды бывае, справляе осень от росины, а мы чакаем, что нам отпустится колося жыццёвай мерай, калі ў душу прыходзіць восень, ратуе вера. Яшчэ нікому не ўдалося зляцець у вырай, калі ў жыццё прыходзіць восень, ратуе вера. Беларусь жыве, пакуль мы будзем жыць. Аднойчы ў Віктара Шніпа, яка плавна перайсці да трэцяй песні апошняй. Ён напісаў верш нешта, што нашы не прыйдуць ніколі і так далей, такі песімістычны верш. І у мяне напісаўся такі экспромт «Нашы вашы». Что такое Беларусь? Это ж Беларусь не только мы, якія живем зараз. Это больш Беларусь тое, што за нами. Калі сёння ўзгадвалі, што Славамір адзін з першых паэтаў беларускіх сучаснасці, які адсидзеў, дык я таксама падумаў, а мой дзед адзін за каго сидзеў? За Беларусь, за сваю сям'ю, за свой род. Таму што калі мы былі маленькія, як я заўсёды образна кажу, ён адною галавою стаў на галаву Гітлера, а другою на галаву Сталіна. Потому что он паміж ног. Дети маленькие бегали. Мой батька, мой дядька, моя тетка. А куда их деть? Так мало того, что тут заходнее Полесье. И другие дед за что сидел? За Беларусь, за веру свою. По 25 голов давали. Тогда не погоду сидели, тогда сидели на всю катушку. Правда, и первый, и другие вернулся, и померли своей смертью, и выховали меня, можно так сказать. Наши ваши. Наши не прыйдуць, бо наши уже ёсць. Вось і выснова моя, ягамосць. Наши адвечна па сэрцах жывуць і шляхам млечным да Бога ідуць. Наши бунтуюць пачуцці крыві, наши ў законе Христовой любви памяти нашай заснуть не даюць. Будят нашчадкаў і далей ідуць. Нашых не трэба чакаць, яны ёсць. Тут яны, з намі цяпер, і не госці, з праху паўстануць іх белыя косці, мясам чырвоным нанова абрастуць. Нашых не зловіш, як пальцамі ртуць. Адродзяцца нашы на Беларусі, без гвалту і здзеку, і без прымусу. Ой, Нясі, беларускі народ, уздымай жа пагоню ў паход. Гэту хамскую ўладу на падмане і здрадзе больш ніколі не будзем цярпець. За свабоду і волю, за зямлі нашай долю і за праўду гатовы на смерць. Наша кроў не вадзіца, уратуе зямліца, прыйдзе рушыць бялёсы снежок. Ой, єсі, беларускі мой люд, колькі ж здзекаў трываеш ты тут? Касларогі на троне, Люцыфер у загоне, занядбаная праўда Хрыста. Няўжо дзецям пакінем таго сукіна сына? Мы за праўду гатовыя ўстаць. Бел-чырвона-белыя сцягі прыдадуць нам адвагі, калі трэба, паляжам касьмі. Дык устаньце ж у поўны свой рост, прыме край перад вечнасцю хрост. Хай адкрыюцца вочы паглядзець, што мы хочам, а мы хочам лічыцца людзьмі. Мы Дажбогавы ўнукі, нам не жыць пад прынукай, дай свабоду, а жыць і вазьмі. Бел-чырвона-белыя сцягі прыдадуць нам адвагі, калі трэба, паляжам касьмі. Як лёгкі дым, як тонкі пар, расталі ў небе кучы хмар. О, гладь нябёс шырокая, крыштальная, глыбокая, як моцны гук, прызыў вясны з тваёй пачуўся вышыны. Прастор, прастор і воля там, але не нам яна, не нам. Запёрты мы, прыдаўлены, і краты нам прыстаўлены. Высок, высок паркан, сцяна, нам песня волі не чутна. Не нам вясна, не нам прастор, нам мур сыры да цёмны двор. Гады ў няволі адцвітуць, душа, не плач, вясну забудь. Як лёгкі дым, як тонкі пар, расталі ў небе кучы хмар. О, гладь нябёс далёкая, крыштальная, глыбокая. Дубль 3. Паўтараецца дзіўны абрад, што не мае ў прыродзе назову, кажа прыхадзень мне: «Я твой брат». Як прагнаць, як адвадзіць назолу, я сваяцтву сапраўднаму рад, клічу крэўнікаў на пагасціны, ды прыходзіць чужак: «Я твой брат». І мы жыць у братэрстве павінны. Мы частуемся, хто чым багат, сваякі па крыві і па духу, а над вухамі зноў: «Я твой брат». І той голас, пачуты стократ, не прагнаць, як асеннюю муху. Дзе б ні быў, на гульбе ці сяўбе, я губляюся, прыхадня стрэўшы, ён расказвае мне пра сябе, ён адзіны ўжо стаў і старэйшы, і выкрыквае ўжо як загад, ужо за грудкі ўзяўшы ў зацішку, раз, маўляў, ты малодшы мой брат, то і слухаць павінны брацішку. З азіяцкай хітрынкай пагляд, голас ноччу і днём не змаўкае, і спытацца мне хочацца: брат, а імя тваё часам не Каін? Калі ж Каін, вяртайся назад, не ўсміхайся прытворна і чэрства. Кінь асліную сківіцу, брат, і забудься пра наша братэрства.